Дапамога пры нараджэнні першага дзіцяці будзе складаць 4910 рублёў 90 копеек. Другога і наступных 6875 рублёў 26 копеек. Жанчыны, якія сталі на ўлік у арганізацыях аховы здароўя да 12 тыдняў цяжарнасці, атрымаюць аднаразовую дапамогу ў памеры 100% БПМ. Ёсць добрыя навіны і для беларусаў старэйшага ўзросту. З пачатку апошняга восеньскага месяца павялічацца ўзроставыя даплаты да пенсій. Вырасце і дапамога па доглядзе за пажылым чалавекам, старэйшым за 80 гадоў, або інвалідам першай групы. Ёсць змяненні і ў іншых сферах. З 1 лістапада Беларусбанк адмяняе камісію за пераводы паміж картамі фізічных асоб унутры банка, учыненыя праз усе лічбавыя каналы. У краіне таксама зменіцца парадак выдачы крэдытаў. Усё дзеля барацьбы з махлярамі. А на АЗС пачнуць прадаваць зімовае дызельнае паліва.